Апошнія дні лютага. Амаль вясна, шаноўныя. Цяпер, што б за вокнамі не адбывалася, якімі б выбрыкамі зіма не спрабавала напужаць, засмуціць нас ніякія праявы яе нораву не змогуць. Асабіста я, Вольга Сацюк, знаходжуся ў выдатным настроі, чаго і вам усім, сябры, жадаю. А калі нехта падстаў для добрага настроя шукаць не можа, я з задавальненнем спосаб усміхнуцца вам падкіну зараз жа. Глядзіце, які цуд! Шкарпэткі, ды якія! Гэтыя шкарпэткі ўсім шкарпэткам шкарпэткі. Чаму, спытаецеся? А таму, што яны з неверагоднай калекцыі «Мова. Гэта стылёва», якую Марк Фармель выпусціў у Міжнародны дзень роднай мовы 21 лютага. Калекцыя нагадвае адметнасці беларускай мовы. І калі вы раптам іх забыліся, то абавязкова ўспомніце і унікальную літару у нескладовае, і гукі дж і дз, і правапіс літары і, і спалучэнне жы і шы. Здымкі лукбуку калекцыі праходзілі ў чытальных залах Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Цікава, што ў ролі мадэляў выступілі супрацоўнікі галоўнай бібліятэкі краіны. Шкарпэткі сапраўды цудоўныя. Яны павінны быць у кожнага беламеламана. Калі вы яшчэ іх не прыдбалі, спяшайцеся ў магазіны, калекцыя лімітаваная. Усяго адна пара на кожныя 700 беларусаў. Ну што, даражэнькія, павесялелі? Давайте замацуем добрыя эмоцыі выдатнымі беларускімі песнямі. У эфіры нацыянальны хіт-парад. Прывітанне ўсім! Зіма на зыходзе, вясна на парозе. Вы ж памятаеце, што завяршэнне той ці іншай пары года у нашым хіт-парадзе падвядзенне своеасаблівых вынікаў сезону. Выдатным спевакам, якія ўсю зіму стваралі нам настрой, дарылі станоўчыя эмоцыі, мы кажам вялікі дзякуй. Цяпер вы маеце магчымасць захапляцца любімымі мелодыямі, слухаць іх бясконца на нашай своеасаблівай дошцы гонару, размешчанай у афіцыйнай групе нацыянальнага хіт-парада УКантакце. Давайте зараз і яшчэ раз паслухаем тых, хто трапіў у спіс лепшых і атрымаў права быць увекавечаным на дошцы гонару. Распачынае ганаровы спіс заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алёна Ланская. На працягу бадай усёй зімы мы штотыдзень наталяліся выдатным выкананнем песні «А пад гаем гаем». Дзякуй, Алёна, за задавальненне і асалоду. Воленькам сивеньким, там орала дзяўчыначка волікам сивеньким. Ара, арала чорную зямельку, засіяла, запахала свае калапенькі, засіяла, запахала свае калапенькі. Ой, ха-ха, дзяўчынка, дзяўчына, у-ху-ху. Яны раслі, сталі паспяваць, пайшла тая дзяўчыначка калапенькі рваць, пайшла тая дзяўчыначка калапенькі рваць. Рвала яна, рвала, захацела сесці, мусіў казак да дзяўчынкі слончык прынесці, мусіў казак да дзяўчынкі слончык прынесці. Па лужкам, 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 не стамляючыся, мы бегалі разам з Валерыем Каняхіным. Стомы ніхто не адчуваў, а вось прыліў бадзёрасці і энергіі зведалі ўсе без выключэнняў. Выдатны вынік! По лужкам, лужкам, лужкам разливалася вода. Гей, ли, гей, да люли, разливалася вода. Гей, ли, гей, да люли, разливалася вода. Разливалася вода, расстилалася трава. Гей, ли, гей, да люли, расстилалася трава. Гей, ли, гей, да люли, расстилалася трава. А у нас сегодня масленица, прилетела ластовица, села, пала на жердочку, спалядала нам весточку. Зачаравалі прыхільнікаў беларускай песні дзяўчаты з гурта «Чараўніцы». Супраціўляцца чарадзейству было бессэнсоўна. Прыгажосць і талент сваю справу рабілі з найвышэйшай адзнакай. Ды шчыра сказаць, ніхто творчай магіі супраціўляцца і не збіраўся. Ніхто не супраць трапіць пад магічнае ўздзеянне і зараз. Ой, на дубе, дубе, два голубцы гудзе, а третя голубка сядзе ды жаркоча, а третя голубка сядзе ды жаркоча, ой, жаркоча, сядзе ды жаркоча, ой, жаркоча, сядзе ды жаркоча. Любіў казак дзеўку, як месяц зарніцу, цяпер пакідае таку красавіцу. Любіў казак дзеўку, як месяц зарніцу, цяпер пакідае таку красавіцу. Таку красавіцу. Таку красавіцу. Таку красавіцу. Сябры, калі вас ужо адольваюць думкі пра будучы багаты ўраджай, калі вы ўжо пра насенне паклапаціліся, наша вам парада. Будзеце насенне ў зямлю апускаць, рабіце гэта пад музычнае суправаджэнне. Якое? Класнае. Песню «Ой, капуста, ой, рассада» у выкананні непараўнальнага Віталя Карпанова. Паляцеў бы, да і не мушу, прыковала чарнявая сэрца душу, прыковала чарнявая сэрца душу, сэрца душу прыковала. Сама выйшла за вароты, ды спытала, сама выйшла за вароты, ды спытала. Ой, давай капуста, ой, давай рассада, чарнявая дзяўчыначка мне дасада. Ой, да і не піў бы, ой, да і не еў бы, да чарнявая дзяўчыны паляцеў бы. Невялікі перадых у песенным спаборніцтве атрымала Анжеліка Пушнова. А невялікі таму, што летам яна зноў далучыцца да музычнай барацьбы. На падставе чаго мы такія вывады робім? Усё проста. Лета без нумара жніўная абысціся ніяк не можа. Не абыдзецца без яе і наш сённяшні эфір. Ты прибудь, да прибудь, миленький дружочек, хоть на маленький часок. Расскажу же я тебе свою пригодачку, а якая ж не была. Падлічвалі, колькі разоў гучала ў нашым эфіры наступная песня. Вам падабалася, вы за яе свае галасы шчодра давалі. Мы ўключалі яе ў хіт-парадны плейліст, і яна, безумоўна, заслужыла пачэснае месца на нашай музычнай дошцы гонару. Пра мяне, младуня, славіцца ідзець. Пра цябе, младуня, славіцца ідзець. Быццам молада любіла каго, быццам молада любіла каго. А маёй любоши была, а твоей любоши была, што ты старому пирог, пирог спякла. Па рацэ, рацэ, гаголушка плывець. Па рацэ, рацэ, гаголушка плывець. Вышэй берага головушку нясеть. Вышэй берага головушку нясеть. Мы дакладна ведаем, у якім настроі зараз знаходзіцца Мэрі Мун. У прыўзнятым, у выдатным настроі яна знаходзіцца. А інакш і быць не можа, калі ты маеш вялікую армію шчырых, адданых прыхільнікаў. Радуйся, Мэрі, не стрымлівай сябе. Ой, рада, рада, не пойду домой, тут заночую, журбы не почую, не пойду домой, буду ночевать под белой березой, буду ночевать. Под белой березой буду ночевать. Ой, рада, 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 перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада, наша господыня, что жито пожала. Не зыходзяць з дыстанцыі, а наадварот атрымліваюць магчымасць быць з любімымі паклоннікамі пастаянна дзяўчаты-прыгажуні з гурта Мілкі. Яны спяваюць «Бацька косіць». Бацька косіць, яны спяваюць. Хто маладзец? Усе малайцы. Ой, прыйдзе грэцю у нядзелю, дам сарочку, што на кобелу, салавею саду, цёх да цёх, канарэечка. Роман косіць, Ганка вяжа, Кацярына загравае, Грыцька волы напаіў, Ганна воду цягала. Ой, мама, люблю Грыця, Грыць на коніку вярціцца, Грыцю шапка да лица, люблю Грыця, малайца. Ой, девочки, люблю Грыцю, не могу. Что ж робить? Да приди, Грыцю, понедела, пойдем разом по барвенок, соловею саду, тёх да тёх, канареечка. Фолк-бэнд гурту «Неруш» таксама ўдалося стрэліць у самы яблычак, у гарачыя сэрцы, у музычныя вушы удзячных слухачоў. І, як нам падалося, ніякіх цяжкасцей справа гэта ў выканаўцаў не выклікала. Ім не надта і цэліцца давялося, толькі заспявалі, музычныя стрэлы самі у патрэбнае месца і паляцелі. Мы на горе, два дубки, мы на горе, два дубки, мы на горе, два дубки, ой, на горе, два дубки, ой, на горе, два дубки, эй, сошлися до кубки, ой, на горе, два дубки, да сошлися до кубки. Ветер дуба хистае, ветер дуба хистае, ветер дуба хистае, хистае, хлопец дзевку пытае. Ой, дзяўчына, дзяўчына, чыя ты? Ой, дзяўчына, чыя ты, ці пойдзеш ты гуляць? Апладзіруем яшчэ адной хіт-параднай любіміцы. Працяглы час яна радавала выканальніцкім майстэрствам фанатаў асабістых і ўвогуле фанатаў класнай беларускай песні. Радавала і будзе, і надалей гэта рабіць. Апладысменты Наталі Бекетавай. Ой, у лузе пры лужочку калыхала дзяўчыначка сына й дочку, калыхала дзяўчыначка сына й дочку, калыхала, да й казала, да чаго ж я маладая дачакала, пасадзіла розу кветку я назвяла. Казаченька, казаченька, позна ходзіць, чарнаброву дзяўчыначку з ума зводзіць. Сеў ён на каня, звёў яе з ума, заставайся, дзяўчыначка, адна. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Ну вось, дошка гонару нацыянальнага хіт-парада папоўнілася найлепшымі беларускімі выканаўцамі народных песень у сучасных апрацоўках. Новыя імёны з'явяцца на ёй па выніках ужо вясновага глядацкага галасавання. Сябры, заклікаю вас быць актыўнымі і пазітыўнымі. Я маю гонар прадставіць 15 песень, за якія вы зможаце галасаваць пасля сённяшняга эфіру. Па выніках вашага галасавання 10 з іх увойдуць у наш асноўны спіс, а пяцёрцы, што набярэ найменшую колькасць галасоў, давядзецца саступіць месца новым спевакам і гуртам. Ну што, сустракайце, вітайце і, галоўнае, галасуйце за тых, хто зараз прадстане перад вашымі вачамі і паспрабуе скарыць вашы сэрцы талентам і харызмай. Распачынае канцэрт Сяргей Лапкоўскі. Прашу любіць і галасаваць. А ў полі вярба пад вярбой вада, там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Хлопец да вады і дзеўка туды, чакай, чакай, дзяўчыначка, дай каню вады. Чакай, чакай, дзяўчыначка, дай каню вады. Рада б я чакаць каню вады даць, мае босенькія ножачкі холадна стаяць. Мае босенькія ножачкі холадна стаяць. Я куплю паршу, ножки обкручу, я с тобою, дзяўчыначка, гаварыць хачу. Я с тобою, дзяўчыначка, Топлес, ваш выход. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина, під нею дівчина, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу, русую косу, русую косу чесала. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка, невестка. Горіла сосна, невестка. Горіла сосна, сосна, сосна. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили, довго служили, довго служили ви мені. Служити більш не будете, під белий велюм підете, під белий велюм, під белий велюм, під белий велюм підете. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Сустракаем і вітаем Дмітра Карася і Сергея Славянскага. Капаў, капаў крынічэньку, нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо стою крынічэнькі, чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо стое крынічэнькі, арлы ваду п'юць, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Адзін вязе за ручэньку, другі за рукаў, трэці стаіць, горка плача, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Соло! Лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла. Хей! Лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла. А ўжо тая крынічэнька засарылася, а ўжо тая дзяўчынонька зажурылася. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну. Сябры, глядзіце, слухайце, наталяйцеся на нашай імправізаванай сцэне Іску і Абалян. Дождь іде, да дубочка ліпне, хлопець коника веде, а дівчина кличе. Хлопець коника веде, а дівчина кличе. Ой, хоть клич, хоть не клич, я є серденятко. Рад би ён, я є узять, та й не велить батько. Та й не велить батько, вся моя роднина. Ой, дівчина, серце твоє, личко як калина. Ой, дівчина, серце твоє, личко як калина. Личко як калина. Личко як калина, васильками пахне. Буду тебе цілувати, покуль ти не заснеш. Буду тебе цілувати, покуль ти не заснеш. Ой, хоть клич, хоть не клич, я є серденятко. Рад би ён, я є взять, та й не велить батько. Андрэй Коласаў, прашу любіць і шанаваць. А на гары дробны дожджик, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. Мая мілка ручкі ломіць і упала пад каня. Ой, не падай, моя милка, не разжалишь ты меня. А на гары дробны дождик, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. А на гары дробны дождик, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. Перадамся ў ту старонку, дзе красавица моя. Надел шапку на голову, сам сажуся на коня. Моя милка ручки ломить и упала под коня. Ой, не падай, моя милка, не разжалишь ты меня. А ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. А на гары дробны дожджик, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. Гурт «Зефір» по-ранейшаму з намі. Дзе ты, мілы, начаваў, начаваў? Шкарпэткі падбівала, цябе любы выглядала. Ты да мяне не прыйшоў, не прыйшоў, а я дзверы на засоў, на засоў. Я пайшла на вечарніцу, мяне другі хлопец кліча. Я музыкаў наняла, танцавала да рання, усю ноченьку гуляла, сабе хлопца выбірала. Ты прыйшоў мяне прасіць, ой, прасіць, каб змагла цябе прасціць, ой, прасціць. Падарункі забрала, цябе з двара выгнала. В небе зорачка гарыць, ой, гарыць, маё сэрдэнька не спіць, ой, не спіць. Я надзела чаравічкі, іду гуляць да рэчкі. Я музыкаў наняла, танцавала да рання, усю ночку гуляла, сабе хлопца выбірала. Дзе ты, мілы, начаваў, начаваў, што мяне не абдымаў, абдымаў. Я падушкі падбівала, цябе любы выглядала. Я музыкаў наняла, танцавала да рання, усю ноченьку гуляла, сабе хлопца выбірала. Сябры, у вашай прыязнасці да наступнай выканаўцы ніколі не сумняваюся. Слухайце, галасуйце, Інга! Ой, чорная, чорна, як тая чарніца, з кім на ўсё жыццё я мушу парадніцца. Чорна была чорна, не было мне пары, пары, ты со мною, хлопцы, як дажджавыя хмары. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарніца. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарніца. Я червону стужку в коси заплятаю, де ж ти, мой коханий, я в тебе познаю. Девка я хороша, добра работница, только з непригожим мушу па-па-па-парадница. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарніца. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарніца. На нашай сцэне скарыцель дзявочых сэрцаў Аляксей Грос. Поздно, поздно, дружка твайго нету, ён, напэўна, з другой забарыўся. Ён, напэўна, з другой забарыўся. любові яму чорныя бровы, яму да любові яму чорныя бровы. Дзеўка брала, я набрала, плакала, рыдала, за слязамі дружка не пазнала. Чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы, яму да любові яму чорныя бровы. Подходить, стала познавать и перестала плакать и рыдать. Черные бровы яму да любові яму черные бровы, яму да любові яму черные бровы яму да любові яму черные бровы яму да любові. Сустракаем і вітаем Машу Новік. Вось і сонейка заботіцца, мне да мамачкі в госці хочацца, мне да мамачкі в госці хочацца. Дзе ж мяне мамка сустракаць будзе, чы мяне мамка частаваць будзе, чы мяне мамка частаваць будзе. Вось і сонейка заборкоціцца, гей, о-о-о, мне да мамачкі в госці хочацца, гей, о-о, вось і сонейка заборкоціцца, гей, о-о-о, мне да мамачкі в госці хочацца, гей, сустракаць будзе за новым столом, частаваць будзе мёдам і віном, частаваць будзе мёдам і віном, частаваць будзе, дай пытаць будзе, як табе, дачка, у мужа за столом, як табе, дачка, у мужа за столом. Вось і сонейка заборкоціцца, гей, о-о-о, мне да мамачкі в госці хочацца, гей, о-о, вось і сонейка заборкоціцца, гей, о-о-о, мне да мамачкі в госці хочацца, гей, о-о. Наступная удзельніца канцэртнай праграмы, якая, вядома ж, як і ўсе, вельмі чакае вашай падтрымкі. Вольга Змуршчык. Ой, на гарэ жыта многа, палавіна зелянога. Пайшлі яго дзеўкі жаць, дай забылі сарпа ўзяць. Жаль мяне на казака, жаль мяне на яго. Пасылала мяне маці зеляное жыта жаць, а я сярпа закінула, дай да хлопца павярнула. Жаль мяне на казака, жаль мяне на яго, растоптала об чаравечкі, ходзячы до яго. Сапраўдныя беларусы з італьянскім флёрам. Гурт Да Вінчы. Слухаем, падпяваем, танцуем і галасуем. Санціся, дзеўка, наваз да мяне, нічога не паможа тваё плаканне. Стаіць конік падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Стаіць конік падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Ehi bella, vieni qua, siediti con me e andiamo a casa mia. Non piangere, ti prego, voglio sposarti. Як жа магу з табой садзіцца я, калі я татку не дзякавала. Дзякуй табе, родны татка, што жылі з табою гладка, болей не будзе. Дзякуй табе, родны татка, што жылі з табою гладка, болей не будзе. Дзякуй табе, татка, дзякуй. Як жа магу з табой садзіцца я, калі я мамцы не дзякавала. Дзякуй табе, мамка родна, што жылі з табой лагодна, болей не будзе. Дзякуй табе, мамка родна, што жылі з табой лагодна, болей не будзе. Добрыя людзі, слухайце мяне, з гэтай дзяўчынай шчасце не міне. Будзе жыць ён з ёю спраўна, лепей будзе, чым за панам, лепей не будзе. Будзе жыць ён з ёю спраўна, лепей будзе, чым за панам, лепей не будзе. Ну што, не стаміліся скакаць, прысядаць, не стаміліся у далоні пляскаць, тады працягваем разам з Зінаідай Фурор. Пайшла дзяўчына зеліка рваці, стала з расою сабе гукаці, стала з расою сабе гукаці. Ой, што там людцы, ой, што там хочуць, мяне бедную дзеўку замуж валочуць, мяне бедную дзеўку замуж валочуць. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ку-ку-ку-ку. Не шкадуем ногі, ручкі не падам, сэрца не згублю, праўды не скажу, каго я люблю, праўды не скажу, каго я люблю. Много любила, усіх позабыла, каго не знала, з тым жыць і стала, каго не знала, з тым жыць і стала. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ай, на-на-на, ай, на-на-на-на, на-на-на-на, ай, на-на-на, ай, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. У хіт-параднай абойме Ян Жанчак. Ой, зима, зима, ты морозная, чаму ж ты коня заморозила? Чаму ж ты коня заморозила? Моего коня белогривого, хлопца. Адклалі усе справы, забыліся на клопаты і з хуткасцю гука накіраваліся на сустрэчу з найлепшай у свеце публікай. Гэта значыць, з вамі, сябры, артысты шоу «Алюр». Сустрэнем іх так, як толькі мы можам. Ой, мой миленький, дороженький, за что ж мяне ты покахал? За чорны бровы, за кары вочы, любая милая, дорога. За чорны бровы, за кары вочы, любая милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, а где ж мы будем ночевать? Я под вербою, ты под другою, любая милая, дорога. Я под вербою, ты под другою, любая милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, а что ж мы будем снедать? Я буду чай, чай, ты пробачай, чай, любая милая, дорога. Я буду чай, чай, ты пробачай, чай, любая милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, а что ж мы будем обедать? Я буду борщик, ты грызи горщик, любая милая, дорога. Я буду борщик, ты грызи горщик, любая милая, дорога. Да нашай цудоўнай кампаніі далучаецца музычны мэтр. Я б сказала, найярчайшая зорка беларускай эстрады, народны артыст Беларусі Анатоль Ярмоленко. Ура! Темна ночка, да невидная, головачка моя бедовая. Где ж я буду ночку ночевать, что ж я буду да вечерать? Капустину, дай лебедину, щуку рыбу, дай на шатырину. Темна-темна ночка, дыня видная, головочка моя бедовая. Где ж я буду ночку ночевать, что ж я буду дай вечерать? Пущу коня, дай на долину, покуль конь мой напасется. Шельма девка нагуляется, шельма девка нагуляется. Я ще казак, дай не проспался, пришла мила, да и разбудила. Устань, устань, мой казаченька, казаки идут, то коня возьмут. Ну вось, 15 выканаўцаў сваё слова сказалі. Ваша задача галасаваць. 10 музыкаў па выніках вашага галасавання трапяць у асноўны спіс. А тыя, хто набярэ найменшую колькасць вашых галасоў, вымушаны будуць хіт-парадны дом пакінуць. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» ВКонтакте. Галасуйте, прапануйте, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.